баіцца. Хутка гэты альбом скончыцца, і малюнак я так і не зраблю. Так, Эліначка, супакойся, настройся на зямную творчасць і малюй. Добрый вечер, Элиночка. Яначка, ты мяне спужала. Добрый вечер. І добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да не пужала я. Ты, можа, і не пужала, але я ўсё роўна спужалася, і мой малюнак зноў не атрымаўся. Ой, Элиночка, а что ты робишь? Бяру новы ліст. О, альбом уже скончился. Ага, а у тебя ёсць яшчэ? Не. Як гэта? А маляваць тады на чым? Элиночка, коли у меня на малюнку нечто не отрымливается, я беру ластик и стираю неаккуратную линию, а после малюю зноў. Стираешь? Так же можна ў паперы дзірку прадзерці. Можна, вядома, але трэба стирать вельмі акуратна. Тады будзе амаль што незаўважна. І ўсе на зямлі так робяць? Усе. Цікава у вас. А хіба на твоей планете не так? Не, не так. У нас жа няма ніякіх альбомаў, ніякіх алоўкаў. Быть такого не можа. А вы у сваём космосе не малюеце? Малюем, толькі не на паперы. Мы малюем у паветры. Вось так намаляваў, а потым сцёр. А на сцяну повесить свой малюнок ці на выставу аднесці? Не, на сцяну такі малюнак не атрымаецца павесіць. А выставы ў нас толькі вельмі вядомыя мастакі наладжваюць. Мы па касмічным камп'ютары на іх творы глядзім. Прычым усяго некалькі хвілін. Ой, зусім сумна. Не паспееш у гэтай хвіліны і тады не паглядзіш. Атрымліваецца, што так. Ой, я столькі смецця нарабіла з гэтымі паперкамі. А можа, у цябе ёсць вядро, у якое можна гэта ўсё выкінуць? Як у вядро? Так, зараз усё смецце сабяру. Эліночка, а што ты робіш? Выкідваю смецце. А у вас так на планете парадак наводзяць? А у вас хіба не так? У нас у вядро толькі смецце кідаюць, а паперу збіраюць. Гэта называецца макулатура. Макулатура. Прыгожае слово. А потым мы яе здаем на пераапрацоўку, каб зрабілі новыя сшыткі, кніжкі і нататнікі. З аднаго робяць другое? Менавіта так. Мы дрэвы зберагаем. Яны ж каштоўныя. Каштоўныя? Да у вас жа дрэвы на кожным кроку растуць. Не тое, што ў нас. Правільна, дрэвы растуць. Толькі ведаеш, колькі гадоў павінна прайсці, каб дрэва вырасла такім вялікім, каб яго можна было спілаваць і адправіць на фабрыку, каб з яго зрабілі вось такія папяровыя альбомы для малявання. Нават не здагадваюся. Каб дрэва дасягнула патрэбных памераў і якасцяў, яно можа расці і 10, і нават 20 гадоў. А калі мы выкінем гэтыя паперкі, прыйдзецца зноў пілаваць дрэвы? Так, а потым зноў і зноў. І дрэва можа не паспець вырасці да патрэбных памераў? Калі высякаць лес з вялікай хуткасцю, можна знішчыць яго хутчэй, чым вырастуць новыя дрэўцы. А калі мы акуратненька складзем гэтыя лісты і адправім на фабрыку, тады новыя лісты для малявання зробяць з гэтай макулатуры? Усё правільна. Ой, Яначка, чаму ты мне раней не расказвала пра гэта? Я зараз збяру многа-многа макулатуры і аднясу, каб з яе зрабілі новую паперу. Ой, Эліночка, малайчына, а дрэвы няхай растуць. Мы лепш у лес сходзім і падыхаем гаючым паветрам. Гаючым? Значыць, дрэвы могуць лячыць? Вядома, амаль усе дрэвы добрыя лекары. Сапраўды, яны ўсе так па-рознаму пахнуць. З галінак, пупышак, кары робяць і лекі, і нават прысмакі. А ты наш беларускі бярозавік смакавала? Бярозавік? А што гэта за страва? Гэта сок з бярозы. Ён такі празрысты, такі гаючы і смачны. Ой, нават захацелася пасмакаваць. Ты сама яго выпі, пачастуйся, і сяброў на сваёй планеце пачастуй. Іх за вушы ад бярозавіку не адцягнеш.
Ух ты, аж слинки з'явіліся. А яшчэ можам з табою вывучыць песню пра бярозку. У вас пра такі ж не ведаюць. Ой, я як заспяваю на ўвесь космас, такі канцэрт будзе. А чаму не? Трэба ж пра наша дрэва усім у космасе расказаць. Мой прафесор Марс Нептунавіч папрасіў, каб я падрыхтавала даклад пра зямныя дрэвы. Ой, я табе дапамагу. І пачнем з нашых беларускіх. Здорово, я цябе слухаю. Не, Ліначка, раніца за вечар мудрэйшая. Таму зараз давай мультфільм паглядзім, а раніцай за справу. Давайте хутенько почистим зубки, помыем тварыкі і адправімся ў ложачкі глядзець самыя цікавыя сны. Трэба добра адпачыць, каб заўтра з новымі сіламі ўзяцца за цікавыя справы. Зорных усім сноў! І добрай ночы! Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесны, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.